Припинок. Дуброўка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Завод бытавая хімія. Припинок. Завод бытавая хімія. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Лысая гора. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 15. Припинок. Лысая гора. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Беларуская. Припинок. Беларуская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Аэратронная. Припинок. Аэратронная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Аэраклуб. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Припинок. Аэраклуб. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Брэскіх дывізій. Припинок. Брэскіх дывізій. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Маставая. Припинок. Маставая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Парк 1 мая. Припинок. Парк 1 мая. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Тэатр. Припинок. Тэатр. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Музей выратаваных каштоўнасцей. Припинок. Музей выратаваных каштоўнасцей. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Інтурыст. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Припинок. Інтурыст. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. ЦУМ. Припинок. ЦУМ. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Праспект Машэрава. Припинок. Праспект Машэрава. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. МОПРА. Припинок. МОПРА. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Зялёная.
Припинок. Зеленая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Центр молодежной творчости. Автобус рухается по маршруту номер 15. Припинок. Центр молодежной творчости. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Беларусьбанк. Припинок. Беларусьбанк. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Веслярний канал. Припинок. Веслярний канал. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. 28 ліпеня. Паважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Припинок. 28 ліпеня. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Луцкая. Припинок. Луцкая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Ринок. Лагуна. Припинок. Рынок. Лагуна. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Ковальова. Припинок. Ковальова. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Завод «Цветотрон». Канцавы прыпынак. Падрыхтуйце прыездныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок. Завод «Цветотрон». Канцавы прыпынак.